Гэты чалавек першым прамовіў слова Беларусь так, каб яго пачулі. Так, нагнаў крыху пафаса, але зараз я распавяду вам некалькі крутых цікавостак пра Францішака Богушевіча. У 1891 годзе у Кракаве выйшаў зборнік яго вершаў «Дудка беларуская». Менавіта ў гэтай кнігі Богушевіч заявіў пра Беларусь і права беларусаў на сваё самавызначэнне. Атрымаўся сапраўдны маніфест. Абавязкова пачытайце, але майце на ўвазе, што зборнік Богушевіч выдаў, калі яму быў 41 год. Ён, вядома, быў надрукаваны за мяжой і падпольна, бо там шмат беларускасці і таксама рэвалюцыйны шлейф Богушевіча. Справа ў тым, што па маладосці Францішак удзельнічаў у паўстанні Каліноўскага. Быў паранены і эміграваў за мяжу, каб не апынуцца за кратамі. Нічога не нагадвае, не? Потым ён працаваў адвакатам, бо такія часы і вершамі сям'ю не пракарміць. Пісьменнік, які пісаў для сялян і размаўляў на немоднай у тыя часы беларускай мове, любіў абараняць іх у судзе. Кажуць, ён амаль заўсёды дамагаўся для сялян або лёгкіх тэрмінаў зняволення, альбо апраўдання. Але самае галоўнае, што Богушевіч адчуваў сябе беларусам. Хай і вярнуўся на радзіму толькі праз 20 год пасля эміграцыі па амністыі для ўдзельнікаў паўстання 1863 года. Таму, як казаў класік, давайце ствараць Беларусь там, дзе знаходзіцца беларуская мова. Абавязкова спадабаешкай каментараў пад гэтым відэо, тым больш, што 21 сакавіка у Францішка Богушевіча дзень народзінаў. Таму накідаем яму віншаванне ў каментарах і мы хутка вернемся.